У сакавіку 1921 года быў заключаны мірны дагавор паміж другой Рэчы Паспалітай і савецкай Расіяй. З чым жа насамрэч был гэты дагавор? Гэта было пагадненне аб міры паміж дзвюма краінамі. Але насамрэч тады ў сакавіку ў Рызе беларускія землі, Беларусь была падзелена паміж Польшай і савецкай Расіяй. Беларусаў не запрашалі на гэтыя дамовы. Калі ў Рыгу Ленін дасылаў сваю дэлегацыю, то Адольфу Йоффе былі дадзены інструкцыі аддаць палякам амаль усю Беларусь, нават за Мінск. Кіраўнік польскай дэлегацыі спужаўся такой шчодрасці з боку бальшавікоў. Ён разумеў, што Польша ўжо ёсць заходнеукраінская праблема, і яшчэ атрымаць беларускую праблему ў дадатак было вельмі цяжка. У пасляваенныя гады адміністратыўнае дзяленне паміж раёнамі было перапрацавана, але калі казаць пра мінскі і валожынскі раён, то адміністратыўная мяжа прайшла там, дзе да верасня 1939 года знаходзілася савецка-польская мяжа. І калі глядзіш на сённяшнюю карту і калі глядзіш на мапы тыя даваенныя, то вельмі добра бачна, як праходзіла, як замыславата праходзіла тая мяжа. Зараз мы знаходзімся менавіта тут. Гэта граніца ці мяжа паміж мінскім і валожынскім раёнамі. Здесь менавіта і праходзіў той вадападзел паміж савецкай Беларусю і буржуазна-памешчычай Польшай. З пункту гледжання міжнароднага права гэта была мірная дамова, але з пункту чалавечага, з пункту погляду чалавека звычайнага, гэта был проста ганебны падзел незалежнай краіны, ганебны падзел Беларусі. Менавіта тут знаходзіцца пахаванне княжны Крыстыны Друцкай-Любецкай. Дзяўчына, якая стала ахвярай менавіта гэтай рыжскай мяжы. Радавы маёнтак Друцкіх-Любецкіх знаходзіўся на тэрыторыі савецкай Беларусі, таму князі былі вымушаны з'ехаць на тэрыторыю Польшы. Маладая княжна часта выязджала на мяжу, і там менавіта была схоплена савецкімі памежнікамі. Па некаторых звестках яе там згвалцілі, а пазней труп падкінулі на польскі бок. Як бачым, дзяўчына памерла 6 траўня 1921 года. Была пахавана тут, а яе маці да канца Другой сусветнай вайны, да 1946 года, жыла ў гэтым мястэчку ў Ракаве. Трагедыя гэтай сям'і – гэта адна з трагедый значнай колькасці жыхароў тагачаснай Беларусі, і пра гэтую трагедыю варта памятаць. З польскага боку савецка-польскую мяжу ахоўвалі часткі памежнай паліцыі. Але гэтыя падраздзяленні не спраўляліся з савецкімі дыверсантамі, якіх досыць шмат насылалася на тэрыторыю заходняй Беларусі. Справа ў тым, што савецкі бок не мог змірыцца з тым, што заходняя Беларусь знаходзіцца ў складзе другой Рэчы Паспалітай, і таму у генштабе Чырвонай арміі быў распрацаваны план актыўнай выведкі. Гэта былі добра падрыхтаваныя савецкія выведнікі, задача якіх уваходзіла падрыхтоўка так званай рэвалюцыйнай сітуацыі на тэрыторыі заходняй Беларусі. Яны нападалі на польскія вайсковыя гарнізоны, яны нападалі на камісарыяты паліцыі, яны знішчалі маёнткі, і галоўнай задачай было выклікаць сітуацыю, калі на тэрыторыі заходняй Беларусі адбудзецца паўстанне, і ў канцы канцоў усё перальецца ў далучэнне, ў вяртанне заходняй Беларусі да савецкай Расіі, да бальшавікоў. Таму польскі бок быў вырашаны ў 1924 годзе зрабіць новую структуру, якая б ахоўвала савецка-польскую небяспечную мяжу. Ёй стаў корпус аховы памежжа, ці скарочана КАП. Копаўцы былі досыць добра падрыхтаваны, досыць добра ўзброеныя, і яны вельмі хуценька ўзялі пад кантроль савецка-польскую мяжу на тэрыторыі заходняй Беларусі. Часткі адзінкі корпуса аховы памежжа будуць працягваць ахоўваць усходнія рубяжы другой Рэчы Паспалітай да верасня 1939 года. Прычым праца будзе весціцца не толькі на тэрыторыі заходняй Беларусі, але таксама ў заходняй Украіне, на мяжы з Літвой, Латвіяй, а таксама з 1939 года на мяжы з Румыніяй. Менавіта адзінкі корпуса аховы памежжа першымі сустрэнуць чырвоных памежнікаў часткі Чырвонай арміі 17 верасня 1939 года.
Польскія ўлады разумелі, што заходняя Беларусь ёй дасталося за часы Першай сусветнай вайны і за часы польска-бальшавіцкай вайны. Таму польскія ўлады спрабавалі праводзіць сваістыя рэформы. Адзін з элементаў аграрных рэформ на тэрыторыі заходняй Беларусі быў камасацыя. Ён быў звязаны з ліквідацыяй цераз-палосіцы і ўвядзеннем хутароў на тэрыторыі заходняй Беларусі. Да пачатку Другой сусветнай вайны большасць гаспадарак была менавіта пераведзена на хутары. І гэта павялічыла эканамічныя здольнасці беларускага сялянства. Аднак адной з галоўных праблем на тэрыторыі заходняй Беларусі ўсё ж такі да канца існавання Другой Рэчы Паспалітай і да пачатку Другой сусветнай вайны заставалася беззямелле. Людзей не хапала грошай, прамысловасці на заходняй Беларусі амаль не існавала. Зарабіць грошы было цяжка. Але было магчыма зарабіць. Як? Тут гутарка ідзе перш за ўсё пра працоўную міграцыю. І вось гэтым беларусы, якія жылі ў заходняй Беларусі, вельмі значна адрозніваліся ад сваіх усходніх братоў. Справа ў тым, што ўлады Другой Рэчы Паспалітай стымулявалі выезд жыхароў заходняй Беларусі менавіта у іншыя краіны. Людзі маглі паехаць, напрыклад, у прыбалтыйскія краіны, у Латвію, Эстонію. Таксама маглі паехаць у Аргентыну, вырабіць сябе пашпарты. Варта памятаць, што ў гэты ж час на тэрыторыі ўсходняй Беларусі, на тэрыторыі БССР, селяне не тое, што не мелі магчымасць атрымаць пашпарту, яны працавалі за працадні, за тыя так званыя палачкі, якіх ставілі там у табелі. І ў гэтым была ўся цяжкасць. Тут жыхары заходняй Беларусі маглі зарабіць свае грошы, цяжка, безумоўна, але яны атрымлівалі пашпарты і выязджалі. Гэтых пашпартоў захавалася да сённяшняга дня досыць шмат, замежных пашпартоў, па якіх можна прасачыць усю гісторыю таго, як беларусы ездзілі, зараблялі. Яны атрымлівалі візу, і яны маглі ехаць менавіта у Амерыку, ці там паўночную, ці паўднёвую. Што ж тычыцца прыбалтыйскіх краін, то там віза не атрымлівалася, атрымлівалася дазвол, але па гэтых печатках, якія атрымлівалі, мы можам праглядзець гісторыю таго, як жыхары заходняй Беларусі ездзілі. Польскія ўлады разумелі, што на тэрыторыі заходняй Беларусі, заходняй Украіны жывуць грамадзяне не польскага паходжання. Ужо па перапісы 1921 года значная колькасць жыхароў заходняй Беларусі не змагла акрэсліць сваю нацыянальнасць. Праз 10 год, у 1931 годзе, на тэрыторыі заходняй Беларусі зноў-такі праводзіўся перапіс насельніцтва. І на тэрыторыі беларускага Палесся амаль 700 тысяч жыхароў запісалася як тутэйшыя. Польскія ўлады разумелі, што сярод гэтых людзей можна і трэба праводзіць паланізацыю. Таму працэс гэты адбываўся на працягу ўсяго міжваеннага 20-годдзя. Адбываўся перш за ўсё праз польскую школу, якая існавала на тэрыторыі заходняй Беларусі. Але разам з тым варта разумець, што звычайны беларускі селянін не меў магчымасці атрымаць нават пачатковую адукацыю. 4 класы, і хутчэй за ўсё на гэтым скончылася. Агітацыя і прапаганда, якая ішла з усходняга боку, з боку СССР, менавіта гласіла пра тое, што сярэдняя адукацыя і вышэйшая адукацыя ў БССР з'яўляецца бясплатнай. І таму шмат маладых беларусаў пераходзіла мяжу і бегла ў БССР, каб атрымаць адукацыю. У сярэдзіне 20-х гадоў на тэрыторыі заходняй Беларусі існавала шэраг беларускіх арганізацый. Аднак галоўнай з гэтых арганізацый была беларуская сялянска-работніцкая грамада на чале з Браніславам Тарашкевічам. Людзі, прадстаўнікі гэтай партыі спрабавалі палітычна змагацца супраць паланізацыі заходнебеларускага рэгіёна. Таксама яны, безумоўна, дамаўляліся з'яднання беларусаў ўсё-такі ў адной дзяржаве. Тут падразумявалася менавіта далучэнне да БССР. Ну а таксама змагаліся за дэмакратычныя свабоды для жыхароў заходняй Беларусі. Каб беларусы маглі навучацца па-беларуску, маглі хадзіць у сваю царкву і маглі беларусамі звацца у умовах, ўсё ж такі непростых умовах жыцця у Другой Рэчы Паспалітай. Але да пачатку 30-х гадоў амаль усе беларускія рухі, амаль усе беларускія гурткі, партыі былі
забароненыя на тэрыторыі заходняй Беларусі і сталі ўжо па-за законам. Гэта, безумоўна, не ўплывала на лаяльнасць беларусаў да польскіх улад. Але варта разумець, што палітыка кіруючых кругоў, палітыка Варшавы на тэрыторыі Віленскага, Навагрудскага і Палескага воеводстваў была далёка да ідэала. І шмат якія памылкі менавіта і прывялі да той трагедыі, якая адбылася для польскай дзяржаўнасці у верасні 1939 года. Першага верасня 1939 года нацысцкая Нямецчына напала на Польшу. Пачалася Другая сусветная вайна. Значная колькасць беларусаў, амаль 70 тысяч жыхароў заходняй Беларусі, апранула тады польскія мундзіры. Гэтыя людзі вельмі адданыя, вельмі верныя сваёй айчыне, пайшлі бараніць Польшу. Яны былі грамадзянамі і яны пайшлі бараніць Другую Рэч Паспалітую. Мабілізацыйныя цэнтры на тэрыторыі заходняй Беларусі знаходзіліся ў Гродна, давуцтва Украінскага корпусу 3, і у Брэсце, давуцтва Украінскага корпусу 9. Падчас двух хваляў мабілізацыі, прыхаваныя ў сакавіку 1939 года і усеагульнай у жніўні 1939 года у шыхтах войска польскага апынулася амаль 70 тысяч жыхароў заходняй Беларусі. Рэзервісты з тэрыторыі Гродзеншчыны і Віленшчыны папоўнілі рады 1-й, 19-й, 22-й пехотных дывізій. 20-ю пехотную дывізію з Баранавічаў трапілі жыхары Слонімскага, Пружанскага, Стапцоўскага і іншых паветаў. У 30-ю пехотную дывізію набіралі рэкрутаў з Піншчыны, Кобрыншчыны, Брэшчыны і Лунінеччыны. Значная колькасць такіх беларускіх, можна казаць, палкоў трапіла ў 20-ю дывізію войска польскага, якая у сакавіку 1939 года знаходзілася пад польскім горадам Млава. Справа ў тым, што Млава знаходзіцца ў 120 кіламетрах ад Варшавы, і менавіта млаўскі накірунак прыкрываў поступы да Варшавы. Млава знаходзілася таксама і на мяжы з усходняй Прусіі. І адтуль немцы менавіта і накіравалі большасць сваіх войскаў у кірунку Варшавы. 20-я пехотная дывізія, яна была так званай крепасной. Спачатку існавалі планы таго, што 20-я баранавіцкая дывізія будзе змагацца ў баранавіцкім умацаваным раёне войска польскага супраць наступаючых чырвонай арміі, супраць наступаючых частак чырвонай арміі. Аднак, пасля таго, як ад плана абарончага ўсход адмовіліся і перайшлі да плану захад, 20-ю дывізію перакінулі пад Млаву, і там яна на працягу 4 дзён змагалася супраць пераўзыходзячых войскаў нацысцкай Нямецчыны. Разам з тым беларусы змагаліся ў шыхтах польскай арміі і на паўвостраве Хель, і падчас абароны Варшавы, і падчас абароны Модзінскай крэпасці, і ў іншых адзінках войска польскага. Больш таго, варта памятаць і пра гераічныя абароны Брэсцкай крэпасці і Кобрына, дзе ўдзельнічала значная колькасць жыхароў заходняй Беларусі. Палешакі тады заставілі паважаць сябе нямецкага ворага, і у шматлікіх успамінах нямецкіх генералаў і нямецкіх вайскоўцаў, якія ўдзельнічалі ў штурме Брэсцкай крэпасці ў верасні 1939 года, азначаецца мужнасць польскіх жаўнераў, якія, не маючы амаль зброі, не маючы сродкаў супрацьпаветранай абароны і танкаў, змаглі арганізаваць эфектыўную абарону супраць пераўзыходзячых частак вермахта. – 17 верасня 1939 года пачаўся вызвольны паход чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь. Існуе думка пра тое, што гэты паход праходзіў досыць мірна, спакойна і без значных вайсковых аперацый, значных бітваў для чырвонай арміі. Насамрэч, ужо на ўзроўні памежных застаў ці памежных стражніц корпуса аховы памежжа чырвонаармейцам прыйшлося прымаць досыць крывапралітныя баі.
Варто памятаць, што у верасні 1939 года часткі корпуса аховы памежжа былі значная колькасць байцоў корпуса аховы памежжа была адаслана на захад Польшы. А вось на ўсходніх рубяжах другой Рэчы Паспалітай заставаліся толькі слабыя адзінкі польскіх памежнікаў. Але менавіта яны таксама аказалі значны супраціў чырвонаармейцам. Варта таксама узгадаць і аператыўную групу Палессе, якая складалася ў значнай колькасці з жыхароў заходняй Беларусі таксама, з памежнікаў, з пінскіх маракоў, гэта аператыўная група змагалася да кастрычніка 1939 года і апошняй сярод усіх польскіх частак склала зброю. Але да 25 верасня 1939 года амаль уся заходняя Беларусь была занята Чырвонай арміяй. В верасні 1939 года адбылося ўз'яднанне заходняй Беларусі з БССР. Аднак мала хто ведае, што былая рыжская мяжа захоўвалася амаль 2 гады да чэрвеня 1941 года. На гэтай былой мяжы неслі сваю службу памежнікі. За маёй спіной адзін з дакаў мінскага умацаванага раёна Чырвонай арміі. Гэтыя дакі прадстаўлялі сябе такую досыць моцную абарону, але пасля падзей верасня 1939 года яны былі закансерваваныя і сапраўды адыгралі сваю ролю толькі ў чэрвені 1941 года. Аднак гэта звычайны кулямётны дак, які, канешне, супрацьстаяць эфектыўна танкам групы Гота не маглі. І яны змагаліся досыць добра супраць пехоты нямецкай, супраць пехоты вермахта, але танкі стрымаць, безумоўна, ім было вельмі цяжка. І большасць з дакаў, якія знаходзіліся менавіта на участку гэтым заслаўскім, яны былі менавіта кулямётныя дакі. І, на жаль, яны не маглі эфектыўна супрацьстаяць наступаючым нямецкім войскам. З верасня 1939 года па чэрвень 1941 года жыхары заходняй Беларусі маглі наведаць сваіх блізкіх у БССР толькі па спецыяльнаму дазволу. Тое ж тычыцца і жыхароў усходняй Беларусі, жыхароў БССР. Яны таксама павінны былі атрымліваць у органах НКУС спецыяльны дазвол, каб прыехаць да сваіх блізкіх, якія жылі ў буржуазнай заходняй Беларусі. Хутка пачалося ўстанаўленне савецкай улады на тэрыторыі заходняй Беларусі. Звязана яна была не толькі з палітычнымі змененнямі, але таксама і з эканамічнымі зменамі. Па-першае, вайсковыя улады адразу загадалі адчыніць усе крамы і прадаваць усё па старых коштах. Тады ўпершыню жыхары заходняй Беларусі зразумелі, што такое дэфіцыт і што такое чэргі, калі тавары проста зметаліся з полак. Хутка курс злотага даваеннага быў ураўнены з савецкім рублём, і да вайны ён складаў ад 3 до 5 рублёў за 1 злоты, а тут стаў раптам 1 да 1. І, безумоўна, першымі пакупнікамі ў заходнебеларускіх крамах былі савецкія афіцэры і савецкія жаўнеры, якія былі здзіўлены гэтымі коштамі і наяўнасцю вельмі цікавых і добрых тавараў. А ў заходняй Беларусі няма паняцця дэфіцыта і няма паняцця чэргаў. Гэта, аднак, сведчыць пра тое, што ўсё ж такі гэты прыватны гандаль і гэтая сістэма, якая існавала, капіталістычная сістэма, яна працавала ўсё ж такі эфектыўна. Калгасная сістэма на тэрыторыі, далучанай да БССР заходняй Беларусі, да пачатку Вялікай Адчыннай вайны не была развіта так, як планавалася. Так, з'явілася да 1941 года больш за 1000 калгасаў, але разам з тым яны не распаўсюджваліся моцна. З'яўляліся яны перш за ўсё у месцах, ці ў маёнтках, якія раней належалі ці то асаднікам, ці то буйным землеўласнікам. Тут варта ўзгадаць таксама сумна вядомы беларускі катынскі спіс. Варта памятаць, што польскі бок да сённяшняга дня даказвае, што такі дакумент мог існаваць. Справа ў тым, што насамрэч Савецкі Саюз не знаходзіўся ў стане вайны з другой Рэчы Паспалітай, але гэта не перашкаджала савецкім часткам захопліваць у палон ці арыштоўваць прадстаўнікоў польскай улады і польскіх вайскоўцаў.
Радавых звычайна адпускалі, тым больш радавых з паходжання беларусаў ці ўкраінцаў, а вось з афіцэрамі было горш. Афіцэраў арыштоўвалі і трымалі альбо ў лагерах для ваеннапалонных, якія былі ў Асташкаве, Старабельску, Медным, альбо трымалі ў турмах у заходняй Беларусі ці ў іншых тэрыторыях Савецкага Саюза, таксама на Ўкраіне, вось, і іншых месцах. Як мы памятаем, у весну 40-го года амаль 22 тысячы польскіх афіцэраў было расстраляна ў Катыні. Аднак у весну таго ж 40-го года было прынята рашэнне аб разгрузцы турмаў у заходняй Беларусі і пераводзе значнай колькасці вось гэтага польскага кантынгенту ў распараджэнне мінскага НКУС. Менавіта гэтых людзей, былых паліцэйскіх, вайскоўцаў, афіцэраў, супрацоўнікаў дзяржаўнай адміністрацыі пераводзілі ў мінскія турмы Валадарка, Амерыканка, і пазней сляды гэтых людзей губляюцца. Што з імі далей, вельмі цяжка сказаць. І таму таямніца беларускага катынскага спісу застаецца апошняй таямніцай Катыня. Да сённяшняга дня вось лёс гэтых людзей, на жаль, невядомы. Але разам з тым шмат людзей, якія трапілі ў рукі НКУС, не былі расстраляныя, але адпраўляліся ў Сібір, адпраўляліся ў ГУЛАГ, адпраўляліся ў Казахстан, і выратавала іх, як гэта не дзіўна, вайна Германіі супраць Савецкага Саюза. Калі быў заключаны пакт Сікорскі-Майскі, ці дамова Сікорскі-Майскі, паводле якой адбылася амністыя, і на тэрыторыі Савецкага Саюза была створана армія Андерса. Варта памятаць, што ў гэтай арміі таксама служыла досыць шмат жыхароў заходняй Беларусі, нашых суайчыннікаў, беларусаў, якія пазней пакінулі тэрыторыю Савецкага Саюза, ваявалі на Бліжнім Усходзе, пазней вызвалялі Італію, Францыю ад нацыстаў, удзельнічалі ў знакамітай бітве пад Монте-Касіна і атрымлівалі медалі, ордэны ад брытанскіх вайсковых улад, ад брытанскага камандавання, амерыканскага і гэтак далей.